Калі ласка, хто-небудь, ратуйте, выньте гэтую халеру з мяне. Усё будзе добра, Харі. Будзем даставаць, трэба рэзаць. Рэзаць? Пакінь сабе такія падарункі, Іуду. Яно паўзе ўніз. Што будзем рабіць? Будзем упутаваць. Піла. Не, док, не рэжце нагу. Арен, не дай ім адрезаць нагу. Што яшчэ можна зрабіць? Ён жа спартсмен. Доктар, паглядзіце. Яно рушыць да геніталіяў. Рэжце! Рэжце нагу! Чакайце, чакайце. Яно павярнула. Так, дайце інструмент. Паспрабую дастаць яго з прамой кішкі. Як увядзеце? Рэктальна. Я за смазкай. На змазку няма часу. На змазку заўсёды ёсць час. Перагарніце. Так. Так, трусікі долу. Спрабуй расслабіцца. Усё будзе добра. Засунь каталку сабе ў сраку і сам паспрабуй расслабіцца. Расшыральнік. Так. Я пачынаю. Расслабься, расслабься. Ты малайчына, малайчына. Далей. Не далей. Крыху глыбей. Ніякіх глыбей. Сцісні мою руку, сцісні. Амаль дастаў. Дыхай, Расслабься. дыхай. Расслабься. Дыхай, дыхай. Я дыхаю. Яшчэ крышачку. Харэ ўжо. Усё, ціха, ціха, малайчына. Яно памерло. Больш ніколі так не рабі. Глядзі, вось такі дрын табе засунуў. Але ты даў рады. Усё добра, малайчына. Просто герой. Што табе прынесці? Кажы. Марошку. Мне марошку, калі ласка. Які смак? Неважна. Гэта для сракі.